Нядаўна я ляцеў у самалёце на адпачынак на Тэнерыфа. І побач са мной сядзеў незнаёмы мне мужчына і глядзеў на сваём тэлефоне фільм на 28 гадоў пазней. Я адразу гэта заўважыў, бо ўжо бачыў гэты фільм у кіно ў 25 годзе. І тады ён зрабіў на мяне вельмі моцнае ўражанне. Самае дзіўнае, што тады ў самалёце мяне сталі вабіць і гіпнатызаваць асобныя кадры на маленькім, нават крыху пабітым экране тэлефона суседа. І раптам я зразумеў, што не магу адвесці вачэй, што гэтыя візуальныя выявы зноў мяне трывожаць, хвалююць, чапляюць, і я ўжо не чытаў сваю кнігу, а падглядваў у чужы смартфон. Я гэтак неёмка перыферыйным зрокам даглядзеў са сваім суседам фільм да канца і падумаў: калі кіно працуе нават так, у самалёце, на маленькім экране, у чужым тэлефоне, без гука, значыць, тут адбываецца нешта вельмі цікавае. Усім прывітанне, мяне завуць Андрэй Кашперскі, і я беларускі кінарэжысёр. А гэта Ізабелла. І вы на маём канале «Іду і гляджу». І тут я гавару пра кіно, якое я пайшоў і паглядзеў. Ужо доўгі час хацеў пагаварыць аб вельмі дзіўнай, неадназначнай і недаацэненай хоррор-дылогіі Дэні Бойла і Алекса Гарленда на 28 гадоў пазней, якая, я вельмі спадзяюся, усё ж ператварыцца ў трылогію. А ідэя гэтых зомбі-хоррораў сыходзіць каранямі ў нечакана тэлепузікаў і знакаміты беларускі фільм. Але давайте пакуль адкруцім на 25 гадоў таму. Усё пачалося з таго, што брытанскі пісьменнік Алекс Гарленд у 2001 годзе натхніўся кнігай «Дзень трыфідаў» і эпідэміяй каранавіруса 2019 года і вырашыў пераасэнсаваць зомбі-жанр, замяніўшы ажыўшых мерцвякоў на жывых людзей, якія заразіліся вірусам ярасці. Ён напісаў гісторыю на 28 дзён пазней пра апакаліпсіс, які пачаўся з эка-актывістаў, якія вызвалілі маўпаў з навуковай лабараторыі. І маўпы іх пакусалі і заразілі. Эка-актывісты ператварыліся не проста ў зомбі, але ў страшных, бегаючых і неверагодна спрытных зомбі. Бегать по утрам по полчаса, причем не так трусой, а серьезно гонять как бы во всю мощь. А такога раней не было ніколі ў хоррорах пра ажылых хадзячых мерцвякоў. Мабыць, збольшага дзякуючы хуткім зомбі, фільм на 28 дзён пазней так хутка стаў культавым і так хутка падштурхнуў усіх астатніх хутка рабіць фільмы пра хуткіх зомбі. Рэжысёр Дэні Бойл у імкненні дасягнуць максімальнага рэалізму прыняў радыкальнае рашэнне здымаць на лічбавыя відэакамеры Canon XL1. А тады не толькі Нолан і Таранціна здымалі на плёнку, а літаральна усе. Рухомая, танная і лёгкая лічбавая камера стварыла эфект рэпартажных здымкаў. Да таго ж аператар выкарыстоўваў адразу 8 камер адначасова, што было жыццёва важна для здымак пустога Лондона. Відовішчныя культавыя сцэны ў цэнтры Лондона здымаліся усяго па некалькі хвілін на досведку, пакуль паліцыя перакрывала рух. На ролю галоўнага героя Джима разглядаліся Юэн Макгрэгар і Леонардо Ді Капріо. Але Бойл абраў тады яшчэ нікому невядомага ірландца, нават яшчэ без ніводнага мема, Кіліана Мёрфі, бо яго неземныя блакітныя вочы выдатна перадавалі стан шоку. Для роляў зомбі запрашалі прафесійных атлетаў і танцораў, бо яны маглі рухацца больш рэзка і ненатуральна. А каб іх рык больш палохаў, гукааператары міксавалі чалавечыя крыкі з рыкам раз'юшаных жывёл. Першы фільм гэтай франшызы праз 28 дзён я спрабаваў паглядзець яшчэ ў дзяцінстве, калі мне было недзе 10 гадоў. Тады я эканоміў грошы, якія бацькі давалі на ежу ў школе. І за іх купляў шмат кніг, коміксаў і, вядома, DVD-дыскаў. Адзін з іх быў чымсьці кшталту хітовая калекцыя. 10 фільмаў на адном диске. Паразіты, вірусы, зомбі. Там былі адразу 3 часткі «Абіцель зла», які я проста пераглядаў бясконца. Быў там і «Рассвет мерцвякоў» Зака Снайдера, які, дарэчы, і зрабіў Снайдера рэжысёрам. Фільм, які, як мне цяпер здаецца, трохі недаацэнёны, але пры гэтым абсалютна выдатны і вельмі ўплывовы. Абажаю яго і ўсім раю. І на гэтым жа дыску на 28 дзён пазней і на 28 тыдняў пазней. І вось менавіта да іх у мяне было найбольш складанае і такое супярэчлівае стаўленне. Фільм на 28 дзён пазней здаваўся мне нейкім неахайным, нібыта знятым на старую камеру, падобным на відос з майго выпускнога з дзіцячага садка. Занадта лічбавым, занадта шурпатым, нязручным
як каменьчык у ботах. Нешта, што ўвесь час змінае і не дае адчуваць сябе камфортна. І таму я ў дзяцінстве яго так і не прыняў. А ў дзяцінстве я вельмі любіў хорары. На 28 тыдняў пазней выглядаў больш класічна, больш неяк нармальна пастаўлена, і ў ім была вельмі моцная, нават бліскучая завязка. Гэта гісторыя пра чалавека, які ў момант страху пакідае сваю жонку паміраць, быць з'едзенай замбямі. Ён уцякае, ратуе сябе, а потым, праз 28 тыдняў, калі яе знаходзяць і вяртаюць, ён вымушаны сустрэцца з ёй твар у твар. І толькі яна ведае пра яго слабасць, толькі яна ведае, што ён ёй здрадзіў. І гэта вельмі моцная, амаль трагедыйная ідэя, але сам фільм далей ператвараецца ў даволі стандартны, амаль галівудскі такі баявік, у якім ужо не адчуваецца ні Дэні Бойл, ні Алекс Гарленд, якія тады пакінулі гэтую франшызу. А потым аказалася, што гэты фільм увогуле не канон. Таму гэты сіквел таксама не застаўся са мной. І пры гэтым парадаксальна, што менавіта першы фільм на 28 дзён пазней, які мне не падабаўся, аказаўся, калі паглядзець з сённяшняга дня, ледзь не самым важным з усіх гэтых фільмаў на дыску, бо ён фактычна перазапусціў увесь жанр зомбі-хоррору. Яны на пару з фільмам «Абитель зла» паўплывалі і на «Рассвет мертвякоў», і на «Shaun of the Dead», і на «Зомбі-ленд», і нават вярнулі класіка зомбі-хоррора Джорджа Ромеро да зямлі мёртвых, і «Дарога», і «The Last of Us», і ў канчатковым выніку менавіта з фільма на 28 дзён пазней вырастае комікс і серыял «Хадзячыя мертвякі», які пачынаецца практычна такім жа чынам, з пустога горада і чалавека, які праспаў у коме апакаліпсіс, і прачынаецца ў пост-апакаліпсіс, у новым зламаным свеце. У выніку фільм на 28 дзён пазней з бюджэтам усяго $8 мільёнаў не толькі сабраў у 10 разоў больш, але і выратаваў жанр зомбі-хоррора, які на пачатку 2000-х лічыўся мёртвым. Але, разумеючы яго значнасць, я доўгі час не мог гэты фільм па-сапраўднаму прыняць. Я нават не глядзеў яго цалкам. І толькі ўжо дарослым, у 2025 годзе, літаральна за тыдзень да выхаду на 28 гадоў пазней, я нарэшце сеў і паглядзеў арыгінал ад пачатку да канца. Упершыню па-сапраўднаму. І гэта было вельмі дзіўнае адчуванне. І вось ужо тады, пасля прагляда фільма цалкам, я падумаў, ок, фільм нармальны, не кепскі, прыгожы. Зомбі тут метафора людзей, якія ненавідзяць адзін аднаго, метафора грамадства, перапоўненага ненавісці і лютасці адзін да аднаго. Але, гледзячы фільм упершыню цяпер, разумееш, што ўжо дзесяткі разоў недзе бачыў падобных персанажаў, сюжэтнай лініі і сэнсы пра тое, што горшае зло гэта не зомбі, а людзі. Окей. Так, былі там і цудоўныя візуальныя рашэнні, якіх мала дзе яшчэ ўбачыш у жанравым кіно. Ну паглядзіце на гэтыя кадры, ці паглядзіце на гэты кадр, ці на гэты кадр у стылі мастакоў-імпрэсіяністаў. Або успомніце культавую музыку. Але цяпер звычайны глядач не ўспрыме ўсе гэтыя выявы як тады. І гэта было не проста смела. Гэта было ашалець як смела. А вось зараз гледачы ўспрымаюць гэтую карцінку занадта бруднай і аматарскай, а сюжэт і персанажаў банальнымі. Мне таксама так падалося, і я амаль не адчуў ніякіх моцных эмоцый. На жаль. Таму даўгачаканы працяг я чакаў абсалютна без усялякіх надзей і чаканняў. Але ўсё роўна, гэта ж цудоўны рэжысёр Дэні Бойл, і ён зноў здымае ў маім улюбёным жанры хоррор. А такое я адразу іду і гляджу. І вось, я пайшоў і паглядзеў. І рэжысёру Дэні Бойлу, сцэнарысту Алексу Гарленду і аператару Энтані Доду Ментлу удалося такі мяне прыемна здзівіць. Фільм на 28 гадоў пазней зноў эксперыментальны, філасофскі, глыбокі, медытатыўны, нетыповы і больш падобны на арт-інсталяцыю экшн. Фільм ідэальна пачынаецца з сцэнай крывавай лазні на фоне прагляду тэлепузікаў. І гэта лепшая сцэна з сусвету тэлепузікаў. З моманту пачатку эпідэміі віруса ярасці прайшло, адгадайце колькі? І зараз нам паказваюць
новую гісторыю і новых персанажаў, галоўны з якіх 12гадовы Спайк, які жыве разам з суполкай выжыўшых на акружанай вадой выспе. Яго бацька прыводзіць хлопчыка ў небяспечную мацерыковую Англію, каб выхаваць і правесці абрад ініцыяцыі. І вучыць яго страляць з лука ў зомбі так, каб быў эфект bullet time, як у матрыцы. А потым Спайк сустракае злавесных аленяў, страшных птушак, зомбі-веганаў, мега-альфа-зомбі з вялікім чэлесам, уцякае пад прыгожым начным небам ад вялікага чэлеса, губляе блізкіх, расчароўваецца ў жыцці, даведваецца аб смерці і адным словам сталее. У каго такога не было. Дзякуючы абсалютна новым персанажам і дзякуючы абсалютна новай гісторыі, гэты фільм смела можна глядзець, калі вы не глядзелі першых частак. Ці нават можна глядзець, калі вы не вельмі любіце зомбі увогуле. Таму што зомбі тут амаль не вельмі цікавыя, здаецца, ні Гарленду, ні самому Бойлу. Ім значна цікавей паглядзець на сталенне хлопчыка ў жорсткім свеце, на грамадства, на тое, як яно уладкавана. І ў гэтым сэнсе гэта хутчэй антыутопія і фантастыка, чым хорар. І гэта гісторыя пра ізаляцыю, пра Англію пасля Брэксіту, якая нібыта адрэзала сябе ад астатняга свету і замкнулася ў сваёй кансерватыўнай абалонцы. Самае страшнае ў гэтым новым свеце – яго будзённасць. Людзі больш не бегаюць з крыкамі ад мерцвякоў. Яны навучыліся жыць побач з гэтымі монстрамі. Яны інтэгравалі гэтую ярасць у свой побыт. Апакаліпсіс перастаў быць падзеяй і стаў ландшафтам. І вось гэтая нармалізацыя кашмару палохае больш, чым любыя скрымеры. Але і пра гумар тут не забыліся, вядома. Гэта ж Дэні Бойл, аўтар тых самых кекаў з Трэйнспоттінг. Я ведаю, што фільм прынялі вельмі неадназначна. І шмат хто быў моцна расчараваны і сюжэтам, і візуалам, і адсутнасцю персанажа Кіліана Мема Мёрфі. Але я хачу абараняць гэты фільм, бо шчыра ў яго закахаўся. Рэжысёр Дэні Бойл, якому ўжо за 70, раптам робіць кіно больш свабоднае, чым у многіх маладых. Гэта нават не чысты жанр, гэта амаль арт-перформанс. Апошні раз такую свабоду, меланхолію і філасофію у яго можна было адчуць яшчэ у навуковай фантастыцы «Пекла». Гэта фільм, які яны таксама рабілі разам са сцэнарыстам Алексам Гарлендам. У фільме «Пекла» сюжэт роўна, як у новым добрым фільме з Райанам Гослінгам «Праект Ава Марыя». Там таксама памірала сонца, і там таксама астранаўты адпраўляліся ў космас, каб гэтае сонца перазапусціць і выратаваць чалавецтва ад глобальнага пахаладання. Але «Пекла» выглядае як такое некае глыбокае сай-фай анімэ, змешваючы розныя жанры: экспрэсіўны фільм «Катастрофа», медытатыўная навуковая фантастыка, напружаны трылер, экшн, хорар, амаль рэлігійная філасофская драма. Таксама вельмі раю да прагляду. І вось у фільме на 28 гадоў пазней яны зноў вяртаюцца да гэтага экспрэсіўнага эксперыментальнага кіно з паглубленым візуальным апавяданнем, з жывой энергетыкай, без кампрамісаў, без аглядкі і цалкам разбіваючы тэорыю Квентына Таранціна пра тое, што пасля 60 гадоў рэжысёры ўжо не могуць здымаць добрае кіно. А могуць! А яшчэ як? І вось доказ. Дэні Бойл працягвае традыцыю некаторых рэжысёраў пасля 70 гадоў здымаць нечаканыя шэдэўры. Дастаткова паглядзець на Клінта Іствуда, які ў 74 зняў «Малышка на мільён», а ў 78 «Гран Тарына». Або Мартін Скарсезе зняў у 71 цудоўны «Волк з Уолл-стрыт». Хаяо Міядзакі зрабіў «Вецер мацнее» у 72 гады. Вуді Аллен зняў свой лепшы, на мой погляд, фільм «Матч Пойнт» менавіта ў 70 гадоў. Але яшчэ больш падабенстваў у Бойла з двумя іншымі аўтарамі. Дэвід Лінч у свае 70 вярнуўся з трэцім сезонам «Твін Пікс» праз 26 гадоў пасля другога сезону. А вось Джордж Міллер у 70 гадоў зняў «Безумны Макс. Дарога ярасці» праз ажно 30 гадоў пасля папярэдняй часткі. І Бойл, вярнуўшыся да сваёй франшызы пра зомбі праз 23 гады, на мой погляд, абсалютна ў гэтым шэрагу. Яны ўсе ў такім узросце, калі аўтар уже нікому нічога не даказвае. Ён проста робіць чыстае кіно. Асобна тут трэба сказаць пра аператара Энтані Дот Ментла, які ў свой час паказаў мне, што такое ракурс. Калі глядзіш урачыстасць, догвіль, антыхрыст, 127 гадзін, транс ці гонка, ты раптам разумееш, што камера можа быць жывой і нечаканай.
І тут ёсць адзін ашаламляльны факт. На 28 гадоў пазней гэта самы дарагі фільм у гісторыі кіно, бюджэт каля 75 мільёнаў даляраў, зняты на смартфоны. Рэжысёр Бойл і аператор Ментл выкарыстоўвалі iPhone 15 Pro Max з прафесійнай оптыкай. І гэта не проста танны трук, гэта канцэпцыя. Бойл нібыта кажа нам: «Я здымаю гэтае кіно на тую ж прыладу, на якой вы будзеце яго глядзець у самалёце». І гэта максімальнае скарачэнне дыстанцыі паміж жахам на экране і тваім жыццём. Фільм на 28 гадоў пазней гэта не проста ностальгічнае вяртанне, а вельмі смелая палітычная і мастацкая заява, па-добраму непрадказальная, якая ламае ўсе чаканні, як Twin Peaks 3, як Безумны Макс Дарога ярасці. І калі першая частка была прарывам у тэхналогіях, то новы фільм Бойла і Гарленда ідзе яшчэ далей, ператвараючыся ў сапраўдную ваенную драму, якая па духу блізкая да Civil War, да грамадзянскай вайны таго ж Алекса Гарленда. І гэты фільм робіць крок у бок рэалістычнага адлюстравання грамадства, якое навучылася жыць у хаосе. Зомбі, а дакладней заражаныя вірусам ярасці, тут хутчэй прыродная стыхія або фон, на якім разгортваецца трагедыя чалавечых узаемаадносін. Бойл стварае максімальна набліжаную да гледача карцінку, якая выклікае адчуванне прысутнасці тут і цяпер, пазбаўляючы кіно галівудскага глянцу. Гэта вельмі важны твор, які даказвае, што зомбі-жанр усё яшчэ можа быць актуальным мастацтвам. Для мяне галоўны і адзіны істотны мінус гэтага фільма – гэта кліфхенгер у фінале з задзелам на працяг. Аказваецца, гэта не цэласны фільм, а частка серыяла. І сцэнарыст Алекс Гарленд задумаў на 28 гадоў пазней як суцэльную трылогію. І адразу напісаў 3 фільмы. А прадюсеры вырашылі здымаць адразу 2 фільмы запар. Таму працяг не прымусіў сябе чакаць і выйшаў усяго праз 7 месяцаў пад рэжысурай іншага аўтара. Are you ready? Сіквел на 28 гадоў пазней «Касцяны храм» зняла маладая рэжысёрка Ніа да Коста, у якой да гэтага былі не самыя ўдалыя працы «Кэндзімен» і «Марвелы». Але тут яна раптам робіць вельмі моцнае, драйвовае і глядацкае кіно, больш класічнае, больш выбудаванае, менш эксперыментальнае, чым арыгінал Дэні Бойла. І ў гэтым нават ёсць цікавы ход. Папярэдняя частка адштурхоўвае сваёй эксперыментальнай формай, а сіквел вяртае праз гісторыю і праз зразумелую чалавечую эмоцыю. Цікава, што Ніа да Коста свядома адмаўляецца ад бруднай тэлефонавай эстэтыкі Бойла і аператара Энтані Дод Ментала. Яе частка больш вылізаная, амаль акадэмічная і зручная для гледача. І гэты кантраст працуе. Калі Бойл паказвае нам хаос і распад праз трасяную камеру, то да Коста паказвае свет, які ўжо прывык да гэтага хаосу, які закансерваваўся і стаў халодным. У гэтым фільме гісторыя беднага 12-гадовага Спайка працягваецца, але фокус ссоўваецца з яго на 2 іншых вельмі яркіх персанажаў – добрага і дрэннага, анёла і дэмана, вучонага і сектанта, доктара Келсона і сатаніста сэра Джиммі Крыстала, якіх вельмі крута зыгралі Рэй Файнс і Джек О'Коннелл. У кульмінацыйнай сцэне іх супрацьстаяння персанаж Райфа Файнса, доктар Келсон, не Келса, крута танцуе і спявае пад класічны хэві-метал трэк Iron Maiden – The Number of the Beast. Гэта стварае неверагодны кантраст паміж хорарам, сюррэалізмам і нават камедыяй. Так, у гэтым фільме яшчэ больш гумара і кекаў. You are fucking shitting me. Але і больш крыві. Яшчэ ў гэтым фільме зноў з'яўляецца так званы альфа-зомбі па імені Самсон. Доктар Келсон, У кого 2 больших пальца, ему на все насрать. Боб Келсон. спрабуе прыручыць гэтага Кінг-Конга і вылечыць яго ад віруса ярасці. Гэты доктар Келсон Угадай, что это такое? 2 больших пальца и на все насрать. Это Боб Келсон. ва ўсіх бачыць добра і таму дае шанец гэтаму монстру. Ён вучыць яго манерам, культуры і чалавечнасці. Гэтая пара персанажаў нагадала мне доктара Кінга Шульца і Джанга. Яны так міла тусуюцца, разам танчаць, ловяць прыходы ад морфія.
Цісні падабайку, калі хочаш тусіць са сваім кінтом таксама, як доктор Келсон з альфа-зомбі Самсонам. За гэтыя 28 гадоў вірус ярасці муціраваў, і заражаныя пачынаюць праяўляць прыкметы розуму і нават залежнасцяў. Такая сувязь паміж вар'яцкім навукоўцам і яго ручным драпежнікам падкрэслівае галоўную тэму сіквела. Праз 28 гадоў пасля катастрофы мяжа паміж чалавечай жорсткасцю і жывёльнай ярасцю канчаткова сціраецца, робячы Самсона сімвалам новага, яшчэ больш небяспечнага сусветнага парадку. Сцэны з ім і страшныя, і самыя мілыя і кранальныя. У адной маленькай, але вельмі важнай сцэне фільма мы бачым свет вачыма Самсона і разумеем, што заражаныя ярасцю бачаць звычайных людзей перайначанымі. Яны бачаць людзей страшнымі і агрэсіўнымі і таму праяўляюць агрэсію ў адказ. Гэта вельмі важнае выказванне абодвух фільмаў аб прыродзе агрэсіі ў нашым сучасным свеце. Многія ў нашым свеце бачаць адзін у адным выключна ворагаў. А гэтыя фільмы як бы кажуць: давайце паменш агрэсіі сябр да сябра. Будьце як доктор Келсон. У нейкі момант мы ўвогуле апускаемся ў галаву Самсона і бачым кароткія сюррэалістычныя сцэны з яго дзяцінства. І тады разумеем, што яго заразілі менавіта там, у дзяцінстве, з якога ён так і не абраўся. Такая дылда з велізарным чэлесам, а ўнутры інфантыльны падлетак, як многія з нас. Напэўна, увесь час пераглядае Гаррі Поттера, гуляе ў квізы і настолкі. І ў прынцыпе, у гэтым фільме усе дзеці, акрамя персанажа Ральфа Файнса. І 12-гадовы Спайк, і банда Джиммі, і сам злыдзень сэр Джиммі Крышталь, і зомбі Самсон. Усе яны інфантыльныя і згубленыя, і ўсім ім патрэбны бацька, якім якраз і выступае доктор Келсон. Ну, і калі не ведаеш, што яшчэ разумнага сказаць аб фільме, звычайна трэба казаць, што фільм гэты аб сталенні. І таму касцяны храм вядома аб сталенні. Бо з сэрца ўсёй гэтай гісторыі ўсё роўна хлопчык Спайк і яго вось гэта самае сталенне. Абодва гэтых фільма пра бунт супраць бацькоў, пра тое, як хлопчык праходзіць праз свет поўны гвалту, смерці, фанатыкаў, неанацыстаў, несправядлівасці і паступова губляе нявіннасць, становіцца дарослым і можа нават мёртвым унутры. Стоп! Цікава. А на што ўсё гэта падобна? І ў нейкі момант я зразумеў, што гэта мне так вельмі моцна нагадвае. Гэта ж якраз той самы вельмі знакаміты беларускі фільм. «Ідзі і глядзі» Элема Клімова. Элем Климов вам что-нибудь говорит? Таму што там таксама ўсё пабудавана праз погляд дзіцяці на жахі апакаліпсісу, праз страту нявіннасці, праз ператварэнне свету ў кашмар, дзе важна не столькі тое, што адбываецца, колькі тое, як гэта ламае чалавека знутры. Пасля фільма на 28 гадоў пазней я выйшаў з кінатэатра і прачытаў інтэрв'ю аўтараў, ды пераканаўся ў сваёй здагадцы. Алекс Гарленд і Дэнні Бойл пацвердзілі, што адзін з іх любімых фільмаў жыцця гэта акурат «Ідзі і глядзі». І менавіта гэты фільм натхніў іх на працяг іх зомбі-франшызы. «Ідзі і глядзі» таксама свайго роду хоррор. Мала хто на яго глядзіць з такой перспектывы, але насамрэч «Ідзі і глядзі» адзін з самых страшных фільмаў, якія я глядзеў у жыцці. Мне крыху шкада, што многія людзі ўспрымаюць хоррор як нізкі жанр, у якім аўтары проста спрабуюць маніпуляваць інстынктамі гледачоў і проста іх палохаць. Хоць насамрэч хорроры нічым не ўступаюць любым іншым жанрам і нават могуць быць значна смялейшымі, глыбейшымі, больш псіхалагічнымі і разнастайнымі, чым больш папулярныя драмы, баевікі, меладрамы ці фантастыка і фэнтэзі. Шкада, што гэтую выдатную франшызу аб зомбі могуць не паглядзець толькі з-за жанру, а драмы накшталт «Зелёнай мілі», «Выспы проклятых», «Сямі» ці таго ж «Ідзі глядзі» лічаць класікай і глыбокімі фільмамі. Так оно і ёсць. Але і пра франшызу на 28 гадоў гэта справядліва. А беларускі фільм «Ідзі і глядзі» проста самы сапраўдны ваенны хоррор. Вось глядзіце, саслужыўцы выглядаюць як прывіды, страшныя партызаны, як зомбі. Туман страшней, чым у Silent Hill. Сяброўка галоўнага героя часам страшнейшая за любую японскую дзяўчынку са студні, а жыхары вёскі на балоце страшнейшыя за любыя культы сонцастаяння ці плецёнага чалавека. У Элема Клімова увесь попел вайны асядае на твары маленькага галоўнага героя Флёры. Мы літаральна бачым, як яго скура пакрываецца маршчынамі ад пакутаў. У Бойла, Гарленда і Дакосты мы бачым тое самае праз позірк дзіцяці ў іх фільмах на 28 гадоў пазней. Гэта гісторыя пра тое, як позірк
чалавека, дзіцяці, ператвараецца з жывога ў шкляны, і як цяжка потым вярнуць у гэтыя вочы хоць кроплю святла. Гэтыя фільмы пра тое, як чалавек становіцца чалавекам у нечалавечых умовах. І гэта вельмі рэдкае кіно, якое не хоча вам падабацца, але якое не адпускае. Нават у самалёце, нават калі вы глядзіце яго не ў сябе, а ў чужым экране. І яшчэ одно пацешнае падабенства ёсць у рэжысёраў гэтых фільмаў Дэні Бойла і Элема Клімова. Дэні Бойл вельмі разнапланавы рэжысёр і не здымае толькі хорры. У яго ёсць наркаманская камедыя, трылеры, меладрамы і дзіцячае кіно. Але і аўтар самага страшнага савецкага фільма пра вайну Элем Клімаў зрэжысараваў адзін з самых папулярных дзіцячых фільмаў «Добро пожаловать» или «Постороннім вход воспрещен». Вось так факт. Касцяны храм спадабаўся гледачам значна больш, чым папярэдняя частка Дэні Бойла, але сабрала ў пракаце значна менш. Таму ёсць асцярога, што студыя адмовіцца ад здымак працягу. Але дырэктар Netflix Тэд Сарандас ужо прызнаўся, што ён фанат гэтай серыі і гатовы прафінансаваць фінальную частку трылогіі. Вось бы яе сняў сам Алекс Гарлінд, які за минулыя гады паспеў стаць не толькі класным сцэнарыстам, але і культавым рэжысёрам, зняўшы «Экс Махіна», «Мэн», «Грамадзянская вайна» і «Варфаер». Таксама вельмі страшны фільм. І я вельмі спадзяюся ўжо хутка паляцець адпачываць куды-небудзь яшчэ на самалёце, купіўшы квіткі на авіасейлс, калі яны мне напішуць пасля гэтага роліка. І убачыць, як нехта на сваім тэлефоне глядзіць фінальную частку трылогіі на 28 гадоў пазней. І было б вельмі выдатна, калі б апошнюю частку не прыйшлося чакаць яшчэ раз больш за 20 гадоў. Гэта канал «Іду і гляджу». Падпісывайцеся, цісніце падабайкі, а мы яшчэ пойдзем і паглядзім. Ці нармальна для вас глядзець кіно на маленькім экране тэлефона? Як думаеце, ці можа кіно змяніць свет? Як вы ставіцеся да жанру хоррор? Дзе крыж Ефрасіні Полацкай? Пішыце ў каментарах, паразважаем разам. А я пакуль пайду глядзець новае кіно.